У Гродні зноў пакажуць фільм у беларускай агучцы. У рамках праекта «Беларускія уікенды» на вялікі экран выйдзе стужка «Хатіка». Агучка і пракат рэалізаваны кампаніяй «Кінаконг» пры падтрымцы генеральнага партнёра праекта кампаніі «Вэлком А1». Вядомыя прадстаўнікі тэатра і кіно краіны прынялі ўдзел у перакладзе і агучванні фільма па-беларуску. «Хатіка» – знакамітая брытанска-амерыканская меладрама, заснавана на рэальных падзеях. Стужка яшчэ раз нагадала свету пра кранальную гісторыю сяброўства сабакі і чалавека. Фільм «Хатіка» – гэта рэмейк японскай меладрамы 1987 года. У галівудскай версіі 2009 маленькага шчанюка знаходзіць прафесар Уілсон. Гэтую галоўную ролю выканаў Рычард Гір. Паміж жывёлай і чалавекам завязваецца шчырае сяброўства. Кожную раніцу «Хатіка» праводзіў гаспадара на чыгуначную станцыю і цярпліва чакаў яго. Але аднойчы прафесар не вярнуўся. У Гродні фільм пры падтрымцы кампаніі «Вэлком А1» можна будзе бачыць 26 ліпеня ў 17 гадзін, а таксама 27 і 28 ліпеня ў 17:20. Падрабязнасці на сайтах «Кінаконг» і «Вэлком».